Дэмаграфічная катастрофа Беларусі, пра яе наступствы, пра тое, як улада можа, спрабуе яе, хоча вырашыць. Мы зараз паговорым з Алісай Рыжачэнкай, прадстаўніцай у эканоміцы і фінансах Аб'яднанага пераходнага кабінета. Прывітанне, дзякуй, што далучыліся да нас. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Наколькі, па-вашаму, глыбіня гэтага дэмаграфічнага крызісу ў Беларусі, бо часам, калі людзі ўздымаюць гэтае пытанне, іншыя кажуць, маўляў, гэта ва ўсім свеце так, і ў Еўропе, але ўсё-такі ў Беларусі, скажем, з 17-го года з 1,5 гэта нараджальнасць упала да 1,02. Такога падзення няма нідзе ў Еўропе. Мы тут рэкардсмены, пра што гэта кажа? Ну, перш за ўсё так, гэта не нейкі выпадковы каэфіцыент, які паказвае тэндэнцыю ўсёй Еўропы ці свету. Тое, што адбываецца ў нашай краіне без вайны, без ніякіх такіх падзеяў, гэта катастрофа насамрэч, таму што такое падзенне, яно паказвае, наўпрост можна гэта назваць, калі ў людзей адабралі права голаса і галасаваць супраць рэжыму праз выбары, яны галасуюць супраць рэжыму, адмаўляясь нараджаць дзяцей і ад'язджаюць наўпрост з краіны. Галасуюць нагамі ў тым ліку. Так. І якія, па-вашаму, прычыны прывялі да гэтага зніжэння? Калі гэта комплекс, то калі коратка, яго можна акрэсліць? Перш за ўсё, канешне, гэта нестабільнае палітычнае становішча, гэта адсутнасць бачання будучай Беларусі, таму што людзі не бачаць магчымасці развіцця сваіх дзяцей у той краіне, дзе ёсць дыктатура, дзе эканоміка не развіваецца, дзе ёсць шмат пытанняў да сістэмы адукацыі, да сістэмы эканомікі цалкам, як працуюць прадпрыемствы, як развіваць уласны бізнес, як зарабляць грошы, наўпрост, каб жыць нармальным жыццём, як жывуць гэта суседнія краіны. Улады ж нешта прадпрымалі, асабліва, ведаеце, в 10-е гады яны гучна абвяшчалі пра розныя эканамічныя спрыянні нараджэнню дзяцей, маюцца на ўвазе, дапамогі дзіцячай. Все это, конечно, было непараўнальна з тым, што ёсць, напрыклад, тут в Польшчы і ў іншых краінах, але нейкі момант там нібыта нейкі эфект быў. Во всяком разе, калі паглядзець на табліцу, ў 10-м годзе адбылася нейкае такое, павелічэнне нараджальнасці кароткатэрміновае. Чаму увесь гэты эфект сышоў на не? Таму што на першы план выходзіць не сямейны капітал ці нейкія пасобі, якія атрымліваюць бацькі да 3 гадоў, калі яны выхоўваюць дзетак, а на першы план выходзіць эканамічны паказчык, тое, што яны могуць зарабляць, як яны могуць развівацца ў сваёй краіне, і палітычны паказчык, то бок, што будзе адбывацца. Калі бацькі разумеюць, што іх сын ці дачка пойдзе ў школу, а потым ва ўніверсітэт, і за нейкае слово, якое не падабаецца настаўніку ці дэкану універсітэта, іх дзіця могуць адправіць у турму за гэтыя словы, ніякі бацька не захоча нараджаць і працягваць жыццё ў такой краіне, каб забяспечыць добрым жыццём і добрым развіццём сваё дзіця. І вось улады, прынамсі Александр Лукашенко, ужо не першы раз кажа пра запрашэнне Беларусі мігрантаў. 1,5 год назад ён сказаў славутую фразу пра 150 000 пакістанцаў, але мы ведаем, што ніхто з іх не прыехаў. Цяпер ён кажа пра узбекаў трошкі больш. Але в цэлым, наколькі, па-вашаму, прывабная Беларусь для працоўных мігрантаў з беларускімі даходамі, і ці можа гэта вырашыць праблему, бо мігранты все-таки там прыехалі і ад'ехалі. Ці Лукашенко хоча запрашаць людзей з усходніх краінаў, каб яны тут жылі назаўсёды? Тут ёсць два фактары. Першы фактар, конечно, гэта ўзровень заробкаў. Напрыклад, тыя ж узбекі могуць паехаць у Расію, зарабляць у 3 разы больш грошай, чым у Беларусі, і жыць абсалютна так жа, як і ў Беларусі, таму што умовы практычна тыя ж. Другі момант – гэта сацыяльная напружанасць, якая можа стварыцца ўнутры краіны, калі мы разумеем, напрыклад, на нейкім нафтані ці на іншым заводзе будзе працаваць цэлы цэх узбекаў ці людзей з Індыі, ці з пакістанцаў. Гэта, канешне, будзе весці да напружанасці ўнутры рэгіёна, таму што не шмат працоўных месц, дзе беларусы самі могуць зарабляць добрыя грошы, не добрае, а прост сярэдні заробак па краіне, напрыклад, $1000 тых. Калі мы гаворым пра рэгіёны, сярэдныя заробкі ў рэгіёне гэта 1500 рублёў. Гэта не 1000
даляраў. Напэўна, варта і нашим гледачам нагадаць, што ёсць такое паняцце, як сярэдні заробак, там сярэдняя тэмпература па граніцы, а ёсць медыяльны, які каля 700 даляраў, 2000 рублёў. Большасць беларусаў зарабляе медыяльны заробак, каля 700 даляраў. Усё верна. І таму тыя, хто будзе прыязджаць у краіну, і так, яны могуць прыехаць, займаць нейкія пасады, але гэта не ідзе гаворка пра нейкія кваліфікаваныя месцы, так, кваліфікаваны персанал. І таксама мы павінны разумець, што тыя заробкі, якія яны будуць атрымліваць у Беларусі, яны не будуць іх траціць у Беларусі. Яны будуць дасылаць гэту сваім сваякам, сем'ям у свае краіны. І гэта вельмі дрэнна для нашай эканомікі, таму што для нас вельмі важна, каб тыя заробкі, якія атрымліваюць людзі ў нашай краіне, каб яны неслі гэтыя заробкі ў крамы і пакупалі нейкія тавары, таму што ад гэтага наўпрост жыве беларуская прамысловасць. Так, але таксама ёсць аспект, вось вы пачалі трошкі і, можа быць, звярнулі з гэтай тэмы, ну, такі, скажем, культурны і такі, ну, сапраўды, который мы зараз назіраем в Заходняй Еўропе, где многія лідары, пачынаючы ад Меркель, прызнаюць, што мультикультуралізм праваліўся, не вельмі ўдаецца інтэграваць часам людзей з іншых цывілізацыяў. Беларусы, як паказвае сацыялогія, даволі моцна баяцца гэтага. Яны баяцца гэтага, перш за ўсё, таму што не толькі розныя культуры, розны менталітэт, розная рэлігія і рознае стаўленне да шмат якіх падзей. Да жанчын хаця бы. Да жанчын хаця бы, так. І гэта вельмі важны фактар, які насамрэч вельмі моцна паўплывае на стаўленне беларусаў да іншых людзей з розных краін. Яны любяць людзей, нічога не гавораць, але вот жыць бок о бок з гэтымі людзьмі, ну, не ведаю, як гэта будзе атрымлівацца ўнутры краіны. І больш за тое, вельмі важны паказчык і вельмі важны фактар, гэта тое, які ўклад у эканоміку будуць рабіць гэтыя людзі. Для нас усё ж, калі мы разумеем, што ў 2025 годзе нарадзілася толькі 55 тысяч людзей, там трошкі менш, яны выйдуць на рынок працы прыблізна ў 2045 годзе. А на пенсію ў гэты час выйдуць пакаленне 80-х, якое утрая больш за пакаленне 25-го года. А на сённяшні дзень у нашай краіне існуе салідарная пенсійная сістэма. То есть тыя працоўныя, якія сёння працуюць, яны ўтрымліваюць пенсіянераў. І тады, ну, гэта сістэма наўпрост не выжыве. І у нашых у рэжыма наўпрост застанецца толькі 3 выхады, і яны ўсе балючыя як для рэжыма, так і для беларусаў. Першае, гэта павялічваць пенсійны ўзрост. Па-другое, гэта павялічваць пенсійныя выплаты, але гэта на сённяшні дзень 34% ад заробкаў. Гэта практычна самы вялікі адсотак у параўнанні з шмат якімі краінамі. І трэцяе, гэта наўпрост павялічваць колькасць часоў і павялічваць людзей, колькі працуюць. То бок, з аднаго боку можна павялічваць... Хутчаць такія меркаванні, што беларусы, памятаеце, адна прадстаўніца Камволя сказала, што вось якія добрыя індусы у нас, эфіопы, они так добра працуюць, а беларусы падчас там перапынку абмяркоўваюць, як там капусту засаліць. Вось, то бок беларусы іх уже мала працуюць. Давайте працуйце больш, кажа ўлада, не імкнучыся стварыць умовы для некага інтарэсу больш эфектыўна працаваць. Насамрэч так, галоўная эфектыўнасць, а не то, сколькі часоў, гадзін ты працуеш. Будзеш перакладваць некую там так, дэтальку. Таму што насамрэч рэжым не імкнецца да таго, каб павялічваць эфектыўнасць, а наадварот мы бачым, што рэжым ўсё робіць, каб захаваць стратныя прадпрыемства. Стратныя прадпрыемства кожны год атрымліваюць усё больш гэтых субсідый, нейкіх танных крэдытаў пад дзяржгаранты і з дзяржаўнага бюджэта, з падаткаў беларусаў. Так лепей гэтыя грошы пусціць на тое, каб падтрымліваць беларусаў, наўпрост плаціць ім заробкі без працы. Гэта будзе танней, чым падтрымліваць стратныя прадпрыемства. Але часам, ну, слухаючы гэта, многія людзі скажуць, некаторыя скажуць, вот вы все крытыкуеце, а што вы прапануеце? Я ведаю, што і вы асабіста, і аб'яднаны пераходны кабінет якраз займаецца стварэннем розных праграм эканамічных, але вось у гэтай, здаецца, праблеме, якой няма выйсця дэмаграфічнай
дэмаграфічнай, якую вы, калі коротка в рамках вот наших 2 хвілін, які засталіся, бачыце вось гэтае выйсце, як можна это рэфармаваць і каб трошки адштурхнуць Беларусь ад гэтай дэмаграфічнай катастрофы? Ну, перш за ўсё, гэта палітычныя змены ўнутры краіны, таму што гэта первы шлях да таго, каб людзі, якія з'ехалі ў эміграцыю, вярталіся ў Беларусь. Але, канешне, наўпрост змена рэжыма гэта не паўправіць. Неабходны розныя праграмы, якія будуць стымуляваць возврат беларускіх спецыялістаў унутры краіны. Гэта і навукоўцы, і гэта кваліфікаваныя інжынеры, спецыялісты, лекары і гэтак далей. Без гэтага не будзе нічога ў нашай краіне. Людзі не будуць нараджаць у краіне, дзе няма умоў, ну, проста жыць бяспечна і развівацца. А думаеце, ну, нават новая дэмакратычная ўлада можа абысціся, калі яна, так сказать, наступіць без падвышэння пенсійнага ўзросту? Все-таки Беларусь на сёння адзін з найменшых у Еўропе. Тут пытанне, калі мы гаворым пра рэформу пенсійнай сістэмы, гэта не толькі пытанне павышэння пенсійнага ўзросту, гэта пытанне наўпрост рэфармавання гэтай сістэмы, таму што сёння працуе салідарная сістэма пенсійная, але яна павінна быць зусім іншая, яна павінна быць накапляльная, то бок павінен быць базавы ўзровень пенсій, які выплачваюцца людзям. Таксама накапляльная сістэма, якая плаціцца ў любым выпадку, і таксама добровольная накапляльная сістэма. Але каб гэта ўсё запрацавала і правесці гэтыя рэформы, нам неабходны фондавы рынок у Беларусі, таму што ў нас няма зараз інструментаў, куды інвеставаць тыя грошы, якія пайдуць у накапляльную сістэму пенсійную. Праз нейкія фонды, калі яны будуць створаны, ці іншыя інстытуты, якія будуць займацца прафесійным кіраваннем гэтых грошай. Куды іх накіроўваць, калі ў нас няма ні доступу да міжнародных інструментаў фінансавых, і таксама няма свайго фінансавага фондавага рынку ўнутры краіны. Ну, пакуль замест того, каб вяртаць беларусаў і рабіць інвестыцыі, ўлада выбірае тое, што запрашае мігрантаў. Напэўна, гэта, ну, нейкім чынам наше ратаванне, што яны не едуць проста таго, што Беларусь даволі бедная краіна і не можам прапанаваць высокага ўзроўню заробкаў. Але калі яны таксама паедуць, гэта кароткатэрміновае вырашэнне пытанняў, таму што яны не будуць заставацца жыць у гэтай краіне. Яны ўсё роўна атрымліваюць грошы і вяртаюцца на сваю радзіму.